А ў Кобрынскім раёне супрацоўнікі МНС ліквідавалі пажар, які адбыўся на тэрыторыі СВК Арэхаўскі. Там загарэліся дзве побач стаячыя трапы сена. У гаспадарках Брэсцкай вобласці працягваецца працэс нарыхтоўкі грубых кармоў. Не збераглі нарыхтаваную ў вёсцы Павіцце Кобрынскага раёна. Недагледжаная работнікамі сена загарэлася хутка, і ў момант прыбыцця пажарных агнём былі ахоплены дзве тарпы памерамі 6 на 90 і 6 на 30 метраў і вышынёй каля 3,5 метраў. Размяшчаліся яны адна ад іншай на адлегласці ў 15 метраў. У выніку пажару ў сельгазкааператыве Арэхаўскі агнём знішчана 150 тонн сена ў рулонах у косу 2015 года. Пацярпелых няма. Па папярэдняй інфармацыі прычына ўзгарання чалавечы фактар, а дакладней безгаспадарлівы падыход з боку аграрыяў да выканання тэхналагічных правіл нарыхтоўкі кормов. Предварительная причина этого факта то, что отсутствовал температурный контроль за состоянием сена со стороны администрации сельскохозяйственного предприятия. Мы обнаружили еще одну скирду на территории данного предприятия, где вот-вот сено должно было воспламениться от самого сгорания, самовоспламенения. Поэтому сегодня идет процесс раскрытия так называемых тюков и досушивания этого сена. Здарэнне – урок на будучае ўсім аграрыям. Як вядома, вучыцца лепш на чужых памылках. Вінаватым у пажары, акрамя неабходнасці пакрыцця страт, прыйдзецца адказаць па ўсёй строгасці закона.